Год без проверок. У Камітэце дзяржконтролю Гродзенскай вобласці падвялі вынікі 2018 года, які праходзіў пад знакам мараторыя на правядзенне планавых праверак. Як аказалася, станоўчага эканамічнага эфекту можна дасягнуць, дзякуючы зладжанай сістэме маніторынгу за суб'ектамі гаспадарання. Галоўная мэта маніторынгу не выкрыццё, а папярэджанне правапарушэнняў. Яшчэ адна форма кантролю, якая актыўна выкарыстоўвалася летась, гэта аўдыты эфектыўнасці. Па-ранейшаму ў цэнтры ўвагі галоўнага кантралюючага органа застаюцца пытанне выканання бюджэтнага заканадаўства, выкарыстання дзяржаўнай уласнасці і аналіз сітуацыі ў эканамічнай і сацыяльнай сферах. Год был особенный, потому что был мораторий на проведение плановых проверок. Поэтому это внесло определенные коррективы в контрольную деятельность. Но, тем не менее, Комитет государственного контроля Гродненской области добился значимых результатов. Он занял первое место в соревновании среди областных комитетов. И эту планку он не снижает уже который год подряд. У мінулым годзе кантралёрамі рэгіёна было вернута ў бюджэт каля 26 мільёнаў беларускіх рублёў. Сэканомлена амаль 47 мільёнаў дзяржаўных сродкаў. За здзейсненыя правапарушэнні да адміністрацыйнай і дысцыплінарнай адказнасці прыцягнуты 1083 чалавека, у тым ліку 19 з іх вызвалены ад займаемых пасад. Узбуджана 100 крымінальных справ.